Вітаю ў космосе, дзе сусвет раскрывае свае самыя натхняльныя цуды. Сёння мы адправімся ў сэрца туманнасці Арла, да чароўнай структуры, вядомай як слупы стварэння. Гэтая навуковая візуалізацыя днямі была створана на даных касмічных тэлескопаў Хаббла і Уэба. Гэтыя высокія слупы міжзоркавага газу і пылу вышынёй больш за 5 светлавых гадоў вылепіла інтэнсіўнае выпраменьванне і зорныя вятры нованароджаных зорак. Слупы стварэння – гэта не проста відовішча, на якое варта паглядзець. Яны з'яўляюцца сведчаннем неверагодных працэсаў, якія прыводзяць да нараджэння новых зорак. Унутры гэтых нябесных гігантаў запальваюцца новыя зоркі, прыносячы святло і надзею на жыццё. Гэтыя касмічныя яслі нагадваюць аб бесперапынным цыкле стварэння і знішчэння, які фармуе наш сусвет. У бязмежным космасе слупы стварэння з'яўляюцца маякамі прыгажосці і таямнічасці. Яны натхняюць нас глядзець увысь, марыць і даследаваць нязведанае. Нагадваюць, што нават у цемры ёсць святло, а з хаосу нараджаецца тварэнне. Грандыёзнае касмічнае падарожжа, часткай якога ёсць і мы. Вітаю яшчэ раз цяперака на беларускім YouTube-канале Відзік у новым выпуску Тэхнавукі. Мяне зваць Віталій Ляхновіч, сёння чацвер і самы час даведацца пра цікавосткі са свету космасу, тэхналогій і навукі. Кітайскія прыватнікі выпадкова запусцілі ракету падчас выпрабаванняў. Яна не павінна была паляцець і тым больш так эфектна абрынуцца на зямлю, з выбухам якому пазайздросцяць нават індыйскія блакбастеры. Аварыя адбылася падчас статычнага агнявога выпрабавання. Гэта такі тэст ракет, калі рухавікі запальваюцца, як для ўзлёту, але ракета застаецца замацаванай на зямлі. Гэта даволі звычайнае выпрабаванне. Часцей яго праводзяць, калі ракета знаходзіцца ў гарызантальным становішчы, але некаторыя кампаніі, сярод іх SpaceX, ладзяць і вертыкальныя тэсты. Але ва ўсялякім разе гэта настолькі звычайная праца, што я нават сходу не мог успомніць ніводнага падобнага выпадка. Нагугліць атрымалася аварыю 1952 года ў Злучаных Штатах з ракетай Вікінг-8, якая таксама вырвалася на волю падчас агнявога тэсту і пасля разбілася ў пустыні ў 8 кіламетрах ад кропкі ўзлёту. Але ж і здарылася гэта за 5 гадоў да паспяховага запуску першага спутніка на арбіту вакол зямлі. Няўдалы тэст ладзіла кітайская кампанія «Касмічны піянер», таксама вядомая як Beijing Tianbin Technology. Як сцвярджаецца, ракета Тяньлун-3 аддзялілася ад сваёй выпрабавальнай платформы праз канструктыўны збой. Пасля незапланаванага запуску бартавы камп'ютар аўтаматычна адключыўся, і ракета ўпала ва ўзгорыстую мясцовасць у кіламетры ад палігона. Пацярпелых няма. Месца крушэння знаходзілася далёка ад жылых раёнаў, і перад выпрабаваннем кампанія працавала з мясцовымі ўладамі, каб эвакуяваць бліжэйшыя раёны. Як апынулася нездарма. Што тычыцца касмічных піянераў і іх ракеты, то на сёння гэта самая магутная ракета-носьбіць, якая цяпер распрацоўваецца ў Кітаі. З яе дапамогай будуць будаваць нацыянальную спадарожнікавую інтэрнэт-сістэму Кітая. Выказваю бязмерную падзяку патронам на Патрыоне, у тым ліку магнатам Плістачцы, Мова.хау, Дмітрую Судніку, Хіміку 94. Асабістая падзяка мецэнату Георгію Пугачову. Падпісвайцеся на Відзік, падтрымлівайце беларускае. Прыемнага прагляду далей. Дні бываюць розныя, няўдачы здараюцца, але ў кітайскай касманаўтыцы яны хутчэй выключэнне з правілаў. Вось на мінулым тыдні ва ўнутранай Манголіі па выніку 53-дзённай місіі прызямлілася капсула Чанэ-6 з даволі экзатычным грузам, камянямі з адваротнага боку месяца. І кітайцы зрабілі гэта першымі ў гісторыі асваення космасу. То бок яны паспяхова пасадзілі на месяц касмічны апарат, што апошнія гады няўдала спрабавалі зрабіць японцы, ізраільцяне, расіяне і індыйцы. Апошняя, праўда, Чандраян-3 ўсё ж такі здолелі пасадзіць паспяхова. Дык вось, Кітай пасадзіў спадарожнік на месяц, на яго адваротны бок, на хвіліначку, што шмат складаней праз немагчымасць наладзіць прамую сувязь. Апарат сабраў узоры з паверхні, паспяхова ўзляцеў і даставіў іх на зямлю. Добрая трэніроўка перад амбіцыйнай задачай высадзіць кітайскіх тайкунаўтаў на месяц да 2030 года. Што тычыцца ўзораў месяцовай глебы, то для яе вывучэння частку размяркуюць паміж кітайскімі лабараторыямі, а частку перададуць замежным навукоўцам.
Амерыканцам можа нічога не дастацца, бо ў ЗША існуе некалькі законаў, якія з аднаго боку забараняюць НАСА выкарыстоўваць федэральныя сродкі для двухбаковага супрацоўніцтва з урадам Кітая, а з іншага пазбаўляюць абароннага фінансавання тыя універсітэты, якія маюць даследчыя сувязі з кітайскімі установамі. Даследчыкі з Такійскага універсітэта апублікавалі вынікі працы над штучнай скурай для твараў робатаў, каб і абараніць механізмы і імітаваць экспрэсіўнасць чалавека. Яны стварылі маску з клетак чалавечай скуры і прымацавалі яе да робатаў з дапамогай новай тэхнікі, якая хавае звязкі і з'яўляецца досыць гнуткай, каб ператварацца ў грымасу або ва ўсмешку. І эфект нешта сярэдняе паміж жудаснай маскай Ганнібала Лектара і кінаадаптацыяй Калапка ад Netflix. Апошняга нашмат больш. Але навукоўцы кажуць, што прататыпы адкрываюць шлях для больш складаных робатаў з вонкавым пластом, адначасова эластычным і дастаткова трывалым, каб абараніць механіку і зрабіць машыну больш чалавечнай. Эквівалент скуры, як яго называюць даследчыкі, зроблены з жывых клетак скуры ў лабараторыі, таму на ім могуць з'яўляцца рубцы і апёкі, а таксама ўсё гэта можа зажываць. Вядучы даследчык і прафесар Сёдзі Такіуці лічыць, што такія, падобныя да чалавечых твары, палепшаць нашу камунікацыю з робатамі, дададуць эмпатыі ў адносіны з імі. Гэта можна назваць біягібрыдным напрамкам у робататэхніцы. Машынабудаванне аб'ядноўваецца з геннай і тканкавай інжынерыяй. Кажуць, што ў японцаў атрымаўся інавацыйны ўклад у праблему мацавання штучнай скуры да падпаверхневага жалеза. Пэўна ж, гэта не фінальная версія гэтага эквівалента скуры. Будзем чакаць на нейкі прагрэс далей. Мурашы умеюць ампутаваць ногі сваім таварышам, каб выратаваць іх жыццё. Казуркі, здаецца, ведаюць, якія раны лячыць, бо паводзяць сябе амаль па-чалавечы. Прынамсі, гаворка пра фларыдскіх мурашоў, што як шашалі точаць дрэва. У часопісе Current Biology выйшла даследаванне, згодна з якім гэтыя казуркі эвалюцыяніравалі і знайшлі эфектыўны спосаб лячэння ран у таварышаў з траўмамі ног. Ампутацыя! Мурашы адкусваюць параненыя канечнасці сваіх таварышаў па гняздзе, каб прадухіліць інфекцыю. Звычайна іншыя віды мурашак даглядаюць раны пацярпелых, вылізваючы іх, але вось упершыню навукоўцы заўважылі новы прагрэсіўны падыход да медыцынскіх праблемаў мурашак. У навуковым даследаванні мальцы праводзілі ампутацыі толькі на некаторых траўмах ног, што сведчыць аб іх метадычнасці у хірургічнай практыцы. Прытым пацыенты падчас такой аперацыі паводзяць сябе цалкам спакойна, нават занадта спакойна. Мурашка падстаўляе пашкоджаную нагу і стаіць, чыліць, пакуль іншы мураш адгрызае яе. Як толькі нага адвальваецца, мураш паказвае толькі што ампутаваную рану, а другі заканчвае працу і чысціць яе сваімі жваламі. Вось ротам. Навукоўцы пачалі адсочваць выжывальнасць пацыентаў з ампутаванымі канечнасцямі. Нечакана, але яны выжывалі ў 90% выпадкаў. Пасля назірання за дзясяткамі ампутацый даследчыкі заўважылі, што мурашы выконвалі гэтую працэдуру толькі на таварышах па гнязду з траўмамі сцягна. Апынулася, што чым далей рана ад цела, тым менш шансаў на выжыванне мураша. Цела мурашак мае некалькі цягліц, якія забяспечваюць цячэнне гемалімфы, іх версій крыві. Фларыдскія мурашы маюць шмат такіх цягліц на сцёгнах. Калі яны атрымліваюць траўму сцягна, паток гемалімфы памяншаецца, што ускладняе перамяшчэнне бактэрый з раны ў цела. У такіх выпадках, калі ўсю нагу хутка ампутаваць, верагоднасць заражэння вельмі нізкая. Мурашы, здаецца, на нейкім узроўні гэта ўсведамляюць. Такія ампутацыі прыносяць карысць усёй калоніі, ратуюць жыцці і стрымліваюць распаўсюджванне хваробатворных мікраарганізмаў. Гэта гульня папулярнасцю лёгка можа паспрачацца з Тэтрысам, і сёння ёй спаўняецца 50 гадоў. Дакладнай даты няма, але ў ліпені можна смела адзначаць свята народзінаў кубіка Рубіка.
Менавіта ў гэтыя дні у 1974 годзе венгерскі вынаходнік і архітэктар Эрнё Рубік стварыў структуру кубіка і зразумеў яго галаваломны патэнцыял. Натхненне напаткала яго, калі ён рыхтаваў курс па начартальнай геаметрыі, займаўся 5 платонавымі целамі і асабліва захапіўся кубам. Рубік перыядычна пагульваў у свой кубік некалькі месяцаў, пакуль упершыню не разгадаў яго, сабраўшы ўсе каляровыя бакі. Ён падаў заяўку на патэнт у студзені 75 года і да канца 77 года чароўны куб дэбютаваў у крамах цацак у Венгрыі. Турысты вывозілі яго з Венгрыі ў сваім багажы побач з іншымі венгерскімі делікатэсамі, такімі як каўбаса і такачскае віно. Кубік хутка напаткала папулярнасць, у яго гулялі ўсе, пра яго пісалі кнігі, брытанскі палітык і матэматык Кэтлін Олереншоу. Так зайгралася, што зарабіла траўму вялікага пальца. Кубік быў галоўнай тэмай у адной з першых паштовых інтэрнэт-рассылак на світанку тэхналогій. У 80-е гады на данный момант у кубіка Рубіка 95% пазнавальнасці бренда. Пра яго чуў, лічы, што кожны. Толькі ў мінулым годзе Spin Master, кампанія па вытворчасці цацак, якая цяпер валодае брэндам, прадала амаль 7,5 мільёнаў кубікаў па ўсім свеце. Яго вынаходнік Эрнё Рубік ужо даўно на пенсіі. Прымае ўдзел у розных выставах і канферэнцыях, дае лекцыі і інтэрв'ю, адпачывае і шмат чытае. Нягледзячы на свой паважаны ўзрост, яму амаль 80, трымаецца малайцом. Як тыя ж слупы стварэння, кубік Рубіка – гэта сімвал. Сімвал вечнай цікаўнасці, выкліку і трыумфу чалавечай вынаходлівасці. Ён нагадвае нам, што якімі б заблытанымі не здаваліся рэчы, заўсёды ёсць рашэнне, якое чакае свайго часу. Ключ да поспеху знаходзіцца ў вашых руках, і кожны паварот набліжае вас да вашай мэты.